Вітаю, шановне господарство. Зноў я на тым же самым месцы. Зноў я прыехаў вельмі позна, хаця выязджаў недзе о 9 гадзіне, але вырашыў паехаць кудысьці бліжэй на іншае месца. На гэтым канале ездзіў уздоўж каналу і ў выніку нічога не знайшоў і прыехаў на гэта самае ж месца, праехаў прыкладна, можа не ў 2 разы больш, но трошки больш, чым планаваў. Катаў гадзіну, можа нават 1,5 замест 40 хвілін. Вось таму буду лавіць зноў тут. Трэба было, конечно, хіба па-першае паглядзець, ёсць там месца. Я ездзіў, не глядзеў, нібы ёсць месца, але такія, ведаеце, там цяпер такое надвор'е, яшчэ тут абяцаюць дождж, таму не ведаю, колькі мне атрымаецца палавіць, бо на самой справе тут закармліваць гэтую кропку трэба доўга. Я закармліваю гадзіны 3-4, толькі тады пачынае нешта браць. Больш таго, у мяне няма матыля, у мяне толькі апарыш, пінка і вялікі апарыш. Ну яшчэ я ўзяў перлоўку, хоць нешта паспрабаваць. Калі не будзе браць апарыш, то можа ўвогуле сёння нічога не зловлю. Ввогуле, паходу, гэта будзе моя самая цяжкая рыбалка, бо заўсёды матыль дапамагае хоць нешта злавіць, хоць я не ведаю, хоць акуня нейкага, каб зусім пустым мне пайсці. Ну, але сёння маем, што маем. Таму що буду у той же месцы, я ўжо закліпсаваны. Я ўжо ўсё гэта 50 разоў адмерана. Ведаю дзе, ведаю як, таму цяпер буду закармліваць. Ну і будзем лавіць, паглядзім. Будзем лавіць гадзіны 2, пакуль дождж не пайшоў, бо пойдзе дождж, будзе бяда. Я прыехаў на ровары, я не на машыне, схавацца мне няма куды, дадому ехаць яшчэ гадзіну. Таму такое вось працоўная будзе рыбалоўля. І зноў я лаўлю на сваю пераскісшую, перабрадзіўшую прыкормку. Самае цікавае, што яе нават можна не змачваць, бо калі яна ляжэ ў маразілаўцы, то яна як бы марозіцца, а потым калі яна на балкон перад рыбалоўляй кладу, яна размаражваецца і сама ўжо там прапітваецца вільгаццю з этой маразілкі. Таму такі сабе спосаб. Вось, ну, але мінулы раз я там такое лавіў, таму нешта нават злавіў. Таму я не лічу гэты спосаб ужо зусім такі дрэнны. Ну, але для нас галоўнае ж не сама рыба, рыба таксама важна, але і працэс. Таму як бы я думаю, што калі хопіць часу, то нешта зловіцца. Ну што, закарміўся, закінуў 4 кормушкі. Вось, ну і пачнем з пінкі. Можа, з адной. Паглядзім. Зноў жа забыўся я. Забыў узяць свой гадзіннік, каб адлічваць кожныя 5 хвілін. Ну, значыцца, буду адлічваць на тэлефоне. Хаця гэта не вельмі зручна. І больш я люблю на гадзінніку, на руках. Ну, ёсць як ёсць. Рыба там плёскаецца, але вось гэта тое, што плыве тут па канале, гэта не ведаю, што гэта такое. Ну, нейкі збор лісцяў, просто нацягвае лёску. Нічога не видно. Не ведаю, як тут лавіць сёння. Таму што вось гэта ўсё смецце. Ну, это не смецце. Некія такія астравы лісцяў. Яны моцна перашкаджаюць
канешне. З-за гэтага смецця прыйдзецца мне паходу закидывать паміж вось гэтымі шматкамі лісця. Якраз будзе плюс-мінус, можа быць 5 хвілін, можа менш 3 хвіліны. Ну, але калі гэта штука наплывае на лёску, то яна адразу зацягваецца і цягне кармушку за сабой. Тут уже няма ніякой рыбалоўлі. Таму будзем старацца як у гульнях такіх і ў 90-е гады на прыстаўках, калі трэба было нешта там скокнуць паміж ворагамі, так і тут. Ну, я не думаю, што калі мы будзем шмат закармліваць, гэта будзе дрэнна, таму што канал даволі папулярны сярод рыбаловаў. І рыба тут такая не будзе яна есці звычайнага чарвяка ці муху. І вось так мне прыходзіцца падымаць вуду, каб гэтае смецце, гэта ліства не зачапіла маю лёску і не пагнала разам з кармушкай далей, таму што это яна на гары такая вось плоская, а пад ёй можа быць там нейкія веткі ці што, яны проста чапляюць лёску, эта лёска ідзе разам з кармушкай у бок. Тое, што там далей плыве, гэта ніяк не перашкаджае, таму што лёска ўходзіць бліжэй да мяне у глыбіню і далей ужо як бы нармальна, она не дацягвае. А вось тут, глядзіце, як шмат гэтага плыве. Ну, не ведаю, прям сёння экстрэмальныя умовы лоўлі, таму пакуль што няма ніводнай рыбіны і ніколі нават і ціха, цішыня ніхто не браў ніводнага разу. Гром грыміць ужо. У мяне з сабой ёсць куртка, але калі вальне, паходу мне нават куртка не дапаможа. Таму не ведаю, што рабіць. Паеду тады дадому. Можа сёння неўдалая будзе рыбалоўля, можа сёння нічога не вазьму. Нават можа і дрыгалак нейкіх, дрыжыкаў не будзе на кончыку вуды. Дзень дрэнна пачаўся з самой раніцы. У выніку гэта зялёнае смецце заблытала мне увесь павадок і прыйшлося абрываць і пераробліваць. Добра, што ў мяне ёсць такая павадочніца, на якіх напісана, якая лёска стаіць, якая таўшчыня яе і якая даўжыня. Таму гэта хутка, але ўсё роўна непрыемна. Да таго, што нічога не ловіцца. І шэй, вось видите, бачыце, як шмат там плыве гэтага бруду. А вось уже і хмары сталі чорныя, цяжкія. Хутка будзе дождж. Ну вось сяджу і чакаю, пакуль праплыве гэты востраў. Бо, канешне ж, закінуць немагчыма. Нічога, яшчэ гэты праплыве. Я закіну і можна будзе дзесьці хвілін 5 пачакаць. О, пачынаюцца першыя кроплі дажджу. О, пайшоў падаць дождж, таму я пайду за курткай. Сёння перадавалі, што дождж будзе
ну, дакладна паўдні, але ён будзе, ну, вось такі. Калі ён будзе такі, дробненькі, менш 0,1 міліметраў, мілілітраў, то гэта будзе добра. Ой, кажу, пярун б'е. Ну, а калі будзе больш, ну, тады трэба будзе збіраць рэчы і з'язджаць. Што, дождж пайшоў даволі моцны, это дакладна не 0,1, 0,1 мілілітраў ці сотая на гадзіну. Была у мяне ідэя не ехаць на рыбалоўлю, ну, але вырашыў, што, ведаеце, у наш час не вельмі добра яны паказваюць, калі дождж, калі не дождж. Но і па надвор'ю такі дождж будзе доўга. І па небу я бачу, што ніякага сонейка няма нават блізка. Вось, таму на гэтым моя рыбалоўля скончана. І хутчэй за ўсё я паеду яшчэ заўтра. А сёння трэба будзе пад дажджом даехаць. Дзякуй за прагляды. Такое таксама бывае. Ну, затое дождж цёплы. Вось, ну нічога. Нічога. Так, я з'ездзіў на рыбалку. Просто капец, все заліло. Мне яшчэ дадому гадзіну дзесьці ехаць. Усё мокрае. Валіць. А вон яшчэ нейкі чалавек з сабакам ідзе. Но бывае.